На гадзінніку 21. У студыі Ігор Станкевич. Вітаю. Першы энергаблок БелАЭС адключаны ад сеткі за спрацоўванне аўтаматычнай абароны генератара, паведамляе Міністэрства энергетыкі. А што яшчэ здарылася ў гэты панядзелак? Міграцыйны крызіс. Літва патрабуе новых санкцый супраць рэжыму Лукашэнкі, а Еўразвяз можа спыніць выдачу візаў беларусам. Мы павінны быць вельмі жорсткімі з рэжымамі, што выкарыстоўваюць міграцыйную зброю. Нам трэба мець набор інструментаў, перадусім санкцыі, у выпадку, калі такія гібрыдныя атакі адбываюцца супраць Еўрапейскага звязу. Народная конституция. Что повинно быть у основном законе? Мы предлагаем реальный, абсолютно естественный, демократический, открытый, гласный инструмент. Это участие белорусов в принятии народной конституции. Листы до палітвязняў от белорусской диаспоры. Белорусские диаспоры могут взять на себя и повинны взять на себя эту миссию. За распальванне міграцыйнага крызісу Літва прапануе ўвесці супраць афіцыйнага Менску новыя санкцыі, а Еўрапейскае памежнае агенцтва Frontex тэрмінова скіраваць у Літву дадатковую групу працаўнікоў, патрульныя машыны і экспертаў. Сённяшняга дня ахоўваць мяжу будуць узброеныя сілы Латвіі. Нашыя журналісты пабылі на літоўска-беларускай мяжы і на ўласныя вочы пабачылі, як Літва супрацьстаіць незадакументаванай міграцыі. Працягне Діяна Радкевіч. Яшчэ 60 мігрантаў з Беларусі затрыманыя на літоўскай мяжы. Агулам сёлета памежнікі Літвы затрымалі больш за 1500 нелегальных перасяленцаў. Гэта ў 20 разоў больш, чым летась. Палова з Іраку, другая палова – гэта між іншым грамадзяне Конга, Камеруну, Гвинеи, Ирану. Потоки немножко уменьшились, но они все равно продолжаются. В течение суток все равно получается примерно около 30 человек нелегальных мигрантов задерживаются. Это в среднем. Таму Еўропа рыхтуе адказ. Аглядальнік радыё «Свабода» Рыкард Юзвек паведаміў, што на круглым стале Міністэрства замежных справаў Еўразвязу ўпаўнаважаная ва ўнутраных справах еўракамісар Ілва Йоганссон заявіла, што Літва можа прыпыніць выдачу візаў беларусам. А міністр замежных спраў Літвы Габрыелюс Ландсбергіс прапанаваў новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Сітуацыю ж на мяжы назваў распальваннем міграцыйнага крызісу. Калі мы бачым уцікачоў як зброю супраць краіны, гэта увогуле іншая сітуацыя. Людзі павінны быць папярэджаныя, што іх выкарыстоўваюць. Ім не дапамагаюць рэжымы, якія прапаноўваюць ім шлях да еўрапейскай мяжы. Але ці паўплываюць санкцыі на рэжым у гэтым пытанні? Не думаю. То есть пятый пакет был бы так или иначе, потому что репрессии все равно в Беларуси продолжаются. Надо понимать, что так инцидент с Ryanair'ом, так эта вся приграничная история – это последствия нерешительности нашей по поводу нелегитимного режима в Беларуси. Цяпер жа ў Літве абвешчаная надзвычайная сітуацыя. Межы краіны ўзмацняюцца. Ахоўваць іх літоўскім памежнікам дапамагаюць сябры звязу стралкоў Літвы і працаўнікі сістэмы ўнутраных справаў. У пятніцу пачалася будова агароджы з калючага дроту, якая мусіць скласці 550 кіламетраў. А да 2022 года плануюць збудаваць сцяну. Заборы и другая инженерные ограждения планируются. Также планируется сигнализационная видеосистема, которая поможет идентифицировать нарушения государственной границы и посылать патрули в то место, где будет нарушение. Да таго ж Літва просіць Еўрапейскае памежнае агенцтва Frontex падвоіць лічбу памежнікаў з Еўразвязу. Дапамога ад агенцтва ўжо ёсць. На выходных прыбылі ўзброеныя патрулі і перакладчыкі. Яшчэ раней прыехалі каля дзясятка афіцэраў і патрульныя машыны. З Польшчы адправяць патрульны гелікоптер. Усё ўзмацненне мусіць прыбыць до 15 ліпеня. Это нам очень большая помощь. Потому что у нас людей есть столько, сколько есть на службе, нам не хватает. И с Фронтекса люди уже приехали, еще ждем усиления то же самое. Ахову межаў павялічваюць і іншыя суседзі Беларусі. Гэтак сёння латышскую мяжу пачнуць ахоўваць нацыянальныя ўзброеныя сілы Латвіі. Діяна Радкевіч, Белсат.
Якою мае быць Канстытуцыя свабоднай Беларусі? Стартавала кампанія «Народная Конституция». Беларусаў запрашаюць да абмеркавання і ўнясення прапановаў у галоўны закон краіны. Грамадская канстытуцыйная камісія, якую прадстаўляюць прыхільнікі пераменаў, напісала і адкрыла для абмеркавання праект асноўнага закону. Галоўнае пра Канстытуцыю мары ў матэрыяле Юліі Цяльпук. Не больш чым 2 прэзідэнцкія тэрміны на працягу ўсяго жыцця. Удзел парламенту, прэм'ер-міністра ды іншых чыноўнікаў у прыняцці ключавых рашэнняў. Гэткіх зменаў у Канстытуцыі чакаюць беларусы, якія намагаюцца адсунуць Лукашэнку ад улады. Сёння адкрылася магчымасць удзельнічаць у стварэнні Канстытуцыі новай Беларусі. Мы предлагаем реальный, абсолютно естественный, демократический, открытый, гласный инструмент. Это участие белорусов в принятии народной конституции. Тот проект, который будет отвечать, по нашему мнению, именно интересам гражданина, человека и в целом нашей стране. 27 гадоў кіравання Александра Лукашэнкі і рэпрэсіі мінулага года паказалі, што прыярытэтнае для яго захаванне ўлады. Пасля рэферэндумаў 1995 і 96 гадоў ён ініцыяваў чарговае, ужо дэталёвае перапісванне Канстытуцыі і акрэсліў галоўнае ў прамове да Дзяржаўнай канстытуцыйнай камісіі. Конституция – это, естественно, важно, документ, но... Давайте откровенно, это была бы бумага, если бы не вы, люди, которые формируете общественное мнение. Яким мэтам маюць служыць папраўкі, акрэсліў таксама. Приступая к столь ответственному судьбоносному шагу, корректировки основного закона, мы должны учесть все уроки прошлого, в том числе и недавнего прошлого. Не сомневаюсь, что каждый из вас осознает свою роль в этом процессе. Камісія мелася арганізаваць шырокае абмеркаванне прапанаваных зменаў асноўнага закону. Проектов, чтобы их можно было почитать, посмотреть, нет, не существует. Я таких проектов не видел. Я видел только лица членов официальной конституционной комиссии, на которых написано, чего изволите. Поэтому мы, в принципе, я говорю за общественную конституционную комиссию, готовы к открытым публічным дебатам. Анатолія Бедзька ўзначаліў працу над Канстытуцыяй, якую беларусы напішуць супольна. Прадстаўнікі каманды Святланы Ціханаўскай, Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, Каардынацыйнай рады супольна з экспертамі стварылі аснову праекту. Сёння гэтую аснову прэзентавалі, выклалі на абмеркаванне грамадскасці і ў якасці матэрыялу для абмеркавання Дзяржаўнай камісіяй. Нужен диалог, нужно признание того, что в стране кризис, и нужна совместная работа над тем, чтобы этот кризис разрешать. Мы на примере так называемого Всебелорусского народного собрания видели, как это представлялось как какая-то панацея, палочка-выручалочка для Лукашенко, после которой все станет на свои места. Нет, не стало. 5 прынцыпаў Канстытуцыі новай Беларусі – гэта падкантрольнасць улады народу, раздзяленне ўлады, прававая дзяржава, вяршэнства закона, мясцовае самакіраванне. Потому что будет до бесконечности продолжаться такое безобразие. І бадай галоўнае – Канстытуцыя мае выконвацца законна абраную ўладаю. У ідэале, каб выбары прэзідэнта і канстытуцыйны рэферэндум адбыліся ў адзін дзень, дзе можна азнаёміцца з поўнай версіяй праекту. На сайте народная.ком ссылка стоит под трансляцией в Ютубе. Собраны и будет дополняться список площадок для обсуждения. И также будем сообщать о датах дискуссий открытых. Свои комментарии вы можете направлять на любую из площадок. Ведущая площадка для дискуссии – это сайт Общественной конституционной комиссии. Старонка «Канстытуцыя онлайн» мае таксама адукацыйную функцыю. Далёка не кожны беларус чытаў Канстытуцыю, не кожны ведае свае асноўныя правы. Юлія Цяльпук, Белсат. У берасці вынеслі прысуду чарговай групе абвінавачаных у масавых беспарадках, а ва ўсёй краіне выпускаюць затрыманых перад выходнымі журналістаў. Ці ўсіх выпусцілі і што яшчэ адбываецца сёння ў беларускіх судах і турмах, Ірына Дарафійчук. Рэдактар аршанскага сайта Орша.ЭУ выйшаў з ізалятару часовага ўтрымання пасля 72 гадзінаў затрымання. Калі заводзілі ў камеру, адразу сказалі, што для палітычных створаны асобныя умовы. По загаду міністра, скажем, матрасы выдаюць толькі на ноч, днём нельга, цыгаретаў не даюць, курыць нельга.
святло на ноч не выключаюць, ну і гэтак далей. Праз 72 гадзіны пасля затрымання вызвалілі і віцебскага журналіста-фрылансера Віталя Скрыля з метралу падчас Глыбокага. У канцы мінулага тыдня хваля ператрусаў у рэдакцыях ды арыштаў незалежных журналістаў прайшла ва ўсёй Беларусі. Паводле падлікаў БАЖ у няволі застаюцца яшчэ 29 працаўнікоў медыяў. Між іншага не адпусцілі праз 72 гадзіны затрымання працаўнікоў нашай Нівы. Не выйшаў на волю пасля 30 дзён арышту Александр Івулін. Паводле папярэдняй інфармацыі яго затрымалі паўторна паводле падазрення ў арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія парушаюць грамадскі парадак. Тым часам не спыняюцца суды ва ўсёй краіне. У берасці вынеслі прысуды чарговай групе абвінавачваных у масавых беспарадках. Ад 3 гадоў выхаваўчай калоніі для непаўнагадовых фігурантаў справы да 4,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму для Святаслава Герасімука і Валера Мельнічука. А культуролага і прадстаўніцу каардынацыйнай рады Аксану Зарэцкую аштрафавалі на 2900 рублёў за несанкцыянаваны сход, затрымаўшы падчас онлайн-прэм'еры спектаклю. За парушэнне грамадскага парадку і перашкоду працы грамадскага транспарту судзяць Анастасію Рудакову і Валерыя Вішчыню, якія выхоўваюць 3 дзяцей. Валерый, які з верасня знаходзіцца за кратамі, прызнаны палітвязнем. Его брат против него идет свидетелем, и против меня, что брат призывал, Валера, вот, который сидит, призывал меня, я типа под его давлением ходила на митинги, но это на самом деле вообще не так. Мы перешли дорогу на Немиге, когда шел марш, и вот нас судят, как будто мы на марше участвовали. Палітвязня Віктара Бабарыку, якому абвесцілі прысуд 6 ліпеня, этапавалі ў Наваполацкую калонію. Пра гэта паведамілі яго адвакатам, што спрабавалі наведаць падабароннага ў следчым изолятары. Ірына Дарафейчук, Белсад. Москва не дала рады. Перамогаю праеўрапейскіх сілаў і прэзідэнцкай партыі «Дзеянне і салідарнасць» скончыліся пазачарговыя выбары ў парламент Малдовы. У партыі Майи Санду 47% галасоў выбарнікаў, што значна больш, чым у прарасійскага блоку камуністаў і сацыялістаў на чале з Уладзімірам Варонінам ды Ігарам Дадонам. Агляд навінаў замежжа ад Уладзіміра Старыковіча. У выніку пазачарговых выбараў у Малдове ў парламент прайшлі 3 партыі з 20 тых, што ўдзельнічалі. Прыхільнікі прэзідэнта Майи Санду і праеўрапейскага выбару Малдовы святкуюць перамогу. Амаль 53%, а гэта большасць галасоў выбарнікаў атрымала прэзідэнцкая партыя «Дзеянне і салідарнасць». На другім месцы блок камуністаў і сацыялістаў на чале з былымі прэзідэнтамі Уладзімірам Варонінам і Ігарам Дадонам. У іх 27% галасоў. Закрывае выбарчую гонку з амаль 6% нацыянал-кансерватыўная партыя Шор, прадпрымальніка Ілана Шора. Датэрміновыя выбары ў парламент былі прызначаныя з прычыны палітычнага крызісу, выкліканага прыкладна роўным размеркаваннем сілаў ва ўладных структурах паміж прыхільнікамі прарасійскага курсу і іх апанентамі на чале з Майяю Санду, якія выступаюць за збліжэнне з еўрапейскім звязам. Дало ў дыктатуру, і мы не баімся. Шматтысячныя воклічы гучаць ад Гаваны да Сантьяга. Упершыню за амаль 30 гадоў на Кубе адбываюцца масавыя акцыі пратэсту. Грамадзяне выйшлі патрабаваць дэмакратычных свабодаў, паскарэння тэмпаў вакцынацыі ад каронавіруса на фоне значнага роста колькасці інфікаваных, уладкавання сітуацыі са штодзённым адключэннем электрычнасці, эканамічных палёгкаў. Кубінцы сутыкнуліся з бракам прыезду гасцёў у краіну. Гэта адразу негатыўна адбілася на агульнай сітуацыі. Плюс яшчэ праблемы ў энергетыцы. Гэтыя праблемы былі прызнанымі і кубінскім урадам. Прэзідэнт Кубы Мігель Дыяс-Канель чакана абвінаваціў ЗША і кубіна-амерыканскую мафію ў дэстабілізацыі становішча на востраве. Дыяс-Канель заклікаў камуністаў выходзіць на вуліцы і даваць адпор пратэстоўцам. Паліцыя Гаіці сцвярджае, што забойства прэзідэнта Жавеналя Маіза арганізаваў лекар, які жыве ў ЗША. Найміты быццам бы яму тэлефанавалі са справаздачай пасля ўчыненага забойства. Паводле паліцыі, сярод 21 затрыманага ў справе аб забойстве прэзідэнта 3 грамадзяніна ЗША гаіцянскага паходжання і 18 калумбійцаў. Сцвярджаецца, што ўсяго ў аперацыі былі задзейнічаны 26 калумбійскіх наймітаў, якія выдавалі сябе за супрацоўнікаў агенцтва барацьбы з наркотыкамі ЗША. 3 з іх забілі пры спробе затрымаць, яшчэ 5 ў вышуку. 53-гадовы Жавеналь Маіз быў смяротна паранены падчас нападу на ягоную рэзідэнцыю ў ноч на 7 ліпеня. Уладу пад кантроль пакуль узяла Рада міністраў Гаіці на чале з прэм'ерам Клодам Жазэфам. Чарговыя ўсеагульныя выбары ў Гаіці запланаваныя на 26 верасня. Жазэф абяцае, што яны адбудуцца своечасова.
Другі раз у гісторыі італьянцы становяцца футбольнымі чэмпіёнамі Еўропы. Еўра-2020 скончылася, але свята футболу працягваецца на вуліцах італьянскіх гарадоў і мястэчак. Атмасфера святкавання ў нашай рубрыцы без каментара. Беларусы замежжа штодзённа дасылаюць лісты і паштоўкі палізняволеным Беларусі. У Сезана Валадарскага, турмы ў Жодзіна і Баранавічах, у Гомлі і Івацевічах. Віншуюць з днём народзінаў, пішуць свае словы падтрымкі. Як яны кажуць, пакутнікам Беларусі, з кім мы разам адзначым наш дзень перамогі. Пра вельмі важную справу ў межах беларускай салідарнасці сюжэт Ірыны Карніенкі. Добрый день, мои сябры, проходите. Добрый день. Тры сяброўкі, якія жывуць у Бельгіі, пачалі пісаць лісты за краты яшчэ год таму, калі ў Беларусі былі толькі 2 дзесяткі палізняволеных. За год гэтая страшная лічба павялічылася да 545 чалавек, а значыць, працы ў жанчын дадалося. Мы пішам вельмі шмат лістоў, і па 40 лістоў у месяц, і па 60 зараз. Але зваротных адказаў атрымліваем вельмі мала. Но гэта не прыпыняе наш энтузіазм, і мы ўсё роўна пішам, мы ведаем, што калі нават не дойдзе наша віншавальная паштоўка ці наш ліст да палітвязні, мы ведаем, што цэнзар абавязкова яго атрымае. Але ўсё ж такі значная частка лістоў даходзіць да саміх адрасатаў. Каб не прапусціць нікога са зняволеных, у першую чаргу беларускі Бельгіі пачалі пісаць імяніннікам. Так, за гэты месяц яны ахопяць усіх, хто нарадзіўся ў ліпені. Вот сейчас я пишу небольшое письмецо Оле Токарчук. Многие знают ее как нашего последнего блогера, который вселяла в нас оптимизм и надежду. Очень не хватает ее улыбки, очень не хватает ее слов поддержки всем белорусам. Сейчас ей тоже плохо, как и многим нашим политзаключенным. Адказы ад палітвязняў беларускі таксама атрымліваюць. Часцей лісты з СІЗА і турмы даходзяць на беларускія адрасы, але асобныя вестачкі далятаюць і ў замежжа. 1 апреля. Не могу поверить в это. Вот была вот такая открытка и маленькая вот такая ленточка, значит, белая ленточка, да, вот я не знаю, как ее пропустили. Вот здесь он пишет: «Здравствуйте, Татьяна. Обнимаю, верю и надеюсь на перемены и победы». Акцыі напісання лістоў палітвязням ладзяць і іншыя дыяспары. Беларусы ў Вільні ўпершыню запрасілі падпісаць лісты і паштоўкі на Дзень волі 25 сакавіка. Пасля збіралі дзетак на радаўніцу, каб намаляваць вязням каляровыя паштоўкі. Цяпер лісты пішуць практычна на ўсіх акцыях салідарнасці беларусаў замежжа. Калі нават перадача ў турму лічыцца фінансаваннем пратэснай дзейнасці, і калі, наколькі мне вядома, адрасы тых, хто піша пісьмы на Беларусі, ўжо не уносяць у нейкія базы дадзеных тых, хто як бы схільны да пратэстаў, беларускія дыяспары могуць узяць на сябе гэтую, і павінны ўзяць на сябе у тым ліку гэтую місію. У канцы беларускага тыдня культуры лісты палітвязням пісалі і ў Варшаве. Я подписываю их, конечно, анонимно, бо я перакананы, што ніводным ліст за маім подпісам не трапіць таму, каму ён павінен трапіць, таму я напісаў іх так, каб той чалавек, які іх атрымае, зразумеў, ад каго ён быў напісаны. Ход за кратамі праз палітычныя матывы сёння сядзіць больш за 500 беларусаў, цяжка і балюча ад гэтага усяму грамадству. Таму лісты з-за кратаў таксама падтрымка для тых, хто застаецца на волі. Гэта вельмі ўзрушальна, калі людзі з-за кратаў пішуць пра тое, каб мы тут трымаліся. Хаця здавалася б, ім там значна цяжэй і складаней. Не саромцеся напісаць свой уласны ліст палітвязню. Яны будуць вам вельмі ўдзячныя. Актуальныя адрасы і спіс палітвязняў шукайце на старонцы Белсат.eu на укладцы «Жыве». Ірына Карніенка, Белсат. Спёка працягвае біць тэмпературныя рэкорды. Заўтра гарачыня вышэй за кліматычную норму. Паветра ў Беларусі прагрэецца да плюс 36 градусаў. Сіноптыкі абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі. Паводле беларускага гідрамедцэнтру у сталіцы чакаюцца 32-34 градусы вышэй за нуль. Аналагічная тэмпература заўтра ў Гомлі. У Магілёве будзе найгарачэй плюс 35-37
30-36 градусаў. У Віцебску 31-33 градусы. У Берасці і Горадні да 30-32 цяпла. Месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы і навальніцы. За апошнія 3 тыдні са скаргамі на цеплавыя ўдары да медыкаў звярнуліся 208 асобаў. 54 з іх былі шпіталізаваныя, канстатуе Міністэрства аховы здароўя. Медыкі і МНС рэкамендуюць не праводзіць шмат часу на сонцы, насіць галаўныя ўборы, не ўжываць алкаголю, а з напояў выбіраць пітную ваду. Так выглядала інфармацыйная карціна дня. Больш інфармацыі шукайце ў тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. А я, Ігор Станкевіч, развітваюся з вамі і зычу спакойнага вечара. До сустрэчы.